Мураваныя і непрыступныя, велічныя замкі сярэднявечча стагоддзямі помняць сэрца людзей пачуццём павагі і гонару. Замкі Вялікага княства Літоўскага, што паўсталі на працягу 14 стагоддзя, былі надзейным шчытом на шляху нямецкай агрэсіі. Войны нямецкага ордэна супраць Вялікага княства пачаліся пасля падпарадкавання імі прусаў у 1283 годзе. Гісторыкі так і не змаглі адказаць на пытанне, колькі крыжацкіх нападаў адбылося на нашыя землі. Даследчыкі сцвярджаюць, што баявыя дзеянні цягнуліся бесперапынна. Драўляныя замкі не спраўляліся з абаронай. У краіне паўстала патрэба ўзвядзення мураваных замкаў. Хто будаваў каменныя замкі? Ці спраўляліся яны са сваёй задачай абароны насельніцтва і незалежнасці дзяржавы? Пра гэта глядзіце у другой частцы нашай перадачы «Лабірынты. Мураваныя замкі старажытнай Літвы». Звычайна не было і года, каб на нашыя землі не адбыўся крыжацкі напад. Адныя з першых беларускіх гарадоў, што зведалі на сабе агрэсію нямецкага ордэна, былі Гародня і Новагародак. Лічыцца, што ў Гародні знаходзіцца самае старадаўняе мураванае абарончае збудаванне Беларусі. На горад часта нападалі крыжакі, якім у пачатку 14 стагоддзя паспяхова супрацьстаяў ягоны стараста Давыд Гарадзенскі. Сапраўднай эрай у будаўніцтве мураваных замкаў было адзначана 14 стагоддзя. У Вялікім княстве на ўзор каменных цвярдыняў заходняй Еўропы былі пабудаваны замкі-кастэлі ў Коўне, Медніках, Лідзе і Крэве. Пра архітэктурную адметнасць апошніх трох замкаў найперш звяртаюць увагу гісторыкі архітэктуры. І яны змешчаны в нізіне сярод балоцістай такой мясцовасці з мэтай лепшага прагляду, лепшага прастрэлу. Сам прынцып фортыфікацыйны будаваўся ў залежнасці ад тагдышніх магчымасцяў зброі. Агняпальная зброя была прымітыўная, і вось менавіта такі тып замка дазваляў з максімальнай эфектыўнасцю супрацьстаяць выпадковым наездам знянацку каго? На тыя часы крыжакоў. Хоць гісторыя паказала, што найбольш гэтыя замкі цярпелі і найбольшую сваю стратэгічную ролю адыгралі крыху пазней у часы славутых татарскіх наездаў і пагрозы з усходу з боку Масквы. Няма дакладнай даты пабудовы замкаў у Медніках і Крэве. Як лічыцца ў беларускай гістарыяграфіі, узвядзенне крэўскага замка было адным з першых. Яно прыпадае на канец 13-го, пачатак 14 стагоддзя. Гэта была надзвычай цяжкая праца, напамін аб якой пагрозліва гучыць у тагачасным праклёне, што захаваўся ў памяці беларусаў. Каб ты на крэўскі замак камення цягаў. Напраўду, крэўскі замак быў пабудаваны цалкам з каменя і цэглы. Вышыня сценаў у 12 метраў і таўшчыня іх
у 2,5-3 метры была традыцыйнаю для замкаў-кастэляў таго часу. Палявы камень складвалі на вапнава-пясчанай рошчыне да ўзроўню баявой галерэі. На паверхні сценаў прысутнічаў цагляны пояс у 2 метры. Дарэчы, падобны элемент знешняга аздаблення можна пабачыць на замках у Медніках і Лідзе. Замак у Крэве паўстаў на балоцістым поплаве ля сутокаў рэк Краўлянка і Шляхцянка. З аднаго боку, гэта перашкаджала ўжыванне тэхнікі ў час аблогі, з другога не дазваляла ўзводзіць новыя лініі абароны. Тым не менш, каля чвэрці замкавай тэрыторыі знаходзіцца на пясчанай дзюне. Была ўдакладнена дацыроўка і пабудовы Крэўскага замка. Сыходзяць з спецыфікі самой тэхналогіі пабудовы гэтак званай балтскай кладцы, якая выяўляе сабою адзін гэтак званы тычок і два гэтак званых лажка. Адна цагліна ляжыць перпендыкулярна двум дадатковым. Атрымліваецца такі крыж, калі заўгодна. І гэта вельмі такая тыповая сістэма кладкі для балтыйскага рэгіёна, якая звязваецца гэтыя цагліны між собку на такой цемянцы, на рошчыне такой вялікі дамешак керамікі, гліны. У балтыйскім рэгіёне падобная муроўка датуецца 13 стагоддзям. Гэта сведчыць на карысць таго, што пачатак будаўніцтва Крэўскага замка магло быць звязана менавіта з Гедзімінам, а не ягоным сынам Альгердам, які, як ведама, атрымаў Крэўскае княства ў спадчыну ад бацькі. Нягледзячы на тое, што гісторыкам невядомы ніводны эпізод нападу нямецкіх рыцараў на Крэўскі замак, само мястэчка стала сведкам і месцам многіх гістарычных падзей. Больш за 2 гады гэта была рэзідэнцыяй князя Ягайлы, які чакаў свайго гістарычнага шансу. Пазней гэта была вязніца, куды Ягайла увязніў вялікага князя Кейстута і, праўдападобна, ён там быў забіты. Пазбегнуць расправы ўдалося толькі зняволенаму Вітаўту, які ў далейшым стане адным з самых славутых гаспадароў Вялікае княства. У 1385 годзе у замку выпрацоўваліся ўмовы Крэўскай уніі, аб'яднання Вялікае княства Літоўскага і Польшчы. Паступова замак страціў абарончае значэнне. Такім чынам, Крэўскі замак адыграў каласальную ролю ва ўнутрыпалітычным змаганні Вялікім княствам літоўскім. Быў арэнаю і месцам драматычных, трагічных падзеяў грамадзянскага супрацьстаяння.
Замак належаў да ўладання вялікага князя Альгерда. Часта тут любіла бываць ягоная жонка, цверская княжна Ульяна. Почему он занимает такую большую площадь? Трудно сказать. Действительно, здесь не происходили какие-то битвы ни с крестоносцами, ни с кем-нибудь еще. Действительно странно, что здесь, недалеко от столицы, к востоку, строили такой большой замок. У меня была такая идея, что здесь, наверное, даже такой кратковременный правитель, как Явнут, может быть, мог это и построить, потому что для него можно было бы искать логическое объяснение, почему он это мог строить. У него явно были плохие отношения со своим братом Ольгердом, который правил в Креве. И здесь где-то между Вильнюсом и Кревой должна была где-то проходить граница между их владениями. Явнут как-то хотел обеспечиться обороной от своего брата, с которым он наладил. И это бы объяснило, почему нужен в таком странном месте, где как бы уже тогда границы Литвы были далеко-далеко на востоке, строят с этой стороны замок. У часы небяспекі у ягоным шырокім двары магло сабрацца амаль усё мясцовае насельніцтва. У 1402 годзе замак быў часткова пашкоджаны і праз стагоддзя ўжо прыгадваўся як пакінуты. Па іроніі лёсу, замак апынуўся на тэрыторыі сучаснай Літвы. Ён знаходзіцца ўсяго толькі 2 кіламетрах ад мяжы Беларусі. На жаль, мы згубілі магчымасць даследаваць гэты цудоўны помнік абарончай архітэктуры. Гэтаксама мы не ўдзельнічаем у ягоным аднаўленні і рэстаўрацыі. Адказнасць за ягонае захаванне цяпер нясуць нашыя суседзі. У беларусаў ёсць не менш цікавыя аб'екты, а некаторыя з іх яшчэ знаходзяцца перад пагрозай поўнага знішчэння. Альгерд паспяхова змагаўся з крыжакамі каля трокаў. Але асноўны кірунак вялікага князя ў палітыцы ляжаў на ўсходзе. На захадзе правіў ягоны брат Кейстут. Удзел Кейстута складаўся з зямель трокаў і коўна. Аднак Альгерд і Кейстут не заўсёды маглі аказаць значнае супраціўленне нямецкаму ордэну. Некалькі разоў крыжакі штурмавалі Вільню, трокі, нападалі на Беліцу, Ліду. Лідскі замак – адзін з нямногіх замкаў Беларусі, веліч якога можна ацэніць ужо ў наш час. Апошнімі гадамі назіраецца ягонае актыўнае аднаўленне. За савецкім часам была праведзена вялікая археалагічная праца, што дазволіла сабраць багаты фактычны матэрыял. Даследаванні вяліся як у самім замку, так і на прылеглай да яго тэрыторыі. Дарэчы, будаўніцтва замка наўпрост звязана з імем вялікага князя Гедзіміна. Ліда ці не адзіны горад у Беларусі, які мае дзявочае імя. Нібыта ў вялікага князя Гедзіміна была дачка, якую звалі Ліда. Яна закахалася ў аднаго з ваяроў дружыны і марыла з ім звязаць свой далейшы лёс. Натуральна, у князя былі зусім іншыя планы. Сваю дачку ён меўся аддаць за багатага жаніха сталага ўзросту. І не перажыўшы гэтага разрыва з каханым, Ліда ў адну з начэй вырашыла сваё жыццё загубіць, і лічыцца, што яна
з гэтай высокай вежы, звалілася ў ваду, і рэчку сталі называць Лідзейкай, а калі Гедымін даведаўся аб смерці сваёй дачкі, ягонай дачкі, ён і назваў горад Лідай. Так гаворыць рамантычнае паданне, якое не мае нічога агульнага з сапраўднай гісторыяй. Ёсць некалькі тлумачэнняў назвы Ліда. Усе іх аб'ядноўвае тое, што Ліда – слова балцкае паходжання. З пісьмовых крыніц стала вядома, што лідскі замак пачалі ўзводзіць на балоцістых берагах рэк Лідзеі і Каменкі ў 1323 годзе. І ёсць такое меркаванне, што на жыхароў Лідчыны была ўскладзена такая павіннасць, яны неабходна павінны былі прывазіць сюды да месца будавання будучага яшчэ тады замку вось гэтыя валуны, якія збіралі па ўсіх палях. Лідскі замак па сваёй архітэктуры блізкі да луцкага замка. Даследчыкі мяркуюць, што замак у Лідзе будавалі майстры з Кіева і валынскія палонныя, якіх сілай прывёў сюды вялікі князь Гедзімін. Падобна замкаў у Крэве і Медніках, лідская цвярдыня гэтаксама мае неправільную чатырохвугольную форму. Гэта тлумачыцца не толькі недасканаласцю будаўнічых прыладаў і прыёмаў, але і з-за вельмі значных памераў замкаў. Адначасова з замкавымі сценамі была пабудавана вежа, вось яна знаходзіцца з гэтага боку паўночнага. Гэту вежу так і называюць вежа Гедыміна. І менавіта тут захавалася найбольш паўночная сцяна да вышыні 12 метраў, і нават тут бальніцы таксама менавіта з таго перыяду. Дзесьці гадоў так на 80 пазней, як быў узведзены сам замак, з'явілася яшчэ адна вежа. Гэта вежа была ўжо пабудавана ў часы вялікага князя Вітаўта. А лідскі замак, в сваю чаргу, акурат зазнаў шматкроць наезды крыжацкія. Пад сцены лідскага замка прыязджалі крыжакі, і не толькі немцы, але і з Францыі, і з Фламандыі, з розных краёў Европы, каб штурмаваць яго. Ён вытрымаў дзесяткі аблогаў крыжацкіх, якія прыходзілі на нашу землю. Але найбольшую таксама ролю ў гісторыі ўсёй Европы адыграла палітычная, зноў жа, гісторыя лідскага замка. Менавіта лідскі замак стаў рэзідэнцыяй вялікага хана Залатой Арды Тахтамыша, сябра і паплечніка вялікага князя Вітаўта. Але яшчэ больш важнай падзеяй стала тое, што адзін са старастаў лідскага замка, Адж-Гірэй, быў абраны на пасад в Крыме. І гэты Адж-Гірэй быў запрошаны валадарыць на Крым і паклаў пачатак славутай дынастыі Гірэяў, якая валадарыла да 18 стагоддзя ў Крыме. Усім ведама, што трокі былі адным з галоўных палітычных і ўмацаваных цэнтраў Вялікага княства Літоўскага. Аднак гісторыя гэтага паселішча пачыналася ў старых троках, што знаходзіцца непадалёк ад горада. Менавіта старыя трокі пэўны час з'яўляліся галоўнай рэзідэнцыяй вялікага князя Гедзіміна яшчэ да пераносу сталіцы ў Вільню. Тут зрэдку можна пабачыць турыстаў. Ад знакамітага Тракайскага замка некалькі кіламетраў, а вось ад старога замка, заснаванага Гедзімінам, засталіся толькі падмуркі. На ягоным месцы кляштар бенедыкцінак.
Дарэчы, старыя трокі з'яўляюцца радзімай вялікага князя Вітаўта. Яны не адыгрывалі значнай ролі і з часам ператварыліся ў вёску. А вось будаўніцтва замкаў у новых троках звязана з нашчадкамі Гедзіміна. Замак Кейстута знаходзіўся на паўвыспе на паўднёвым беразе возера Гальвы. Доўгі час ён знаходзіўся ў заняпадзе і толькі апошнім часам пачаў актыўна аднаўляцца. А вось астраўны замак звязаны з імем Вітаўта Вялікага. Доўгі час трокі былі ягонай рэзідэнцыяй. Замак не належаў да тыпу кастэляў. Мяркуецца, што замак на выспе быў узведзены паводле ўзораў ордэнскай архітэктуры і пад уплывам французскіх і нідэрландскіх замкаў. Цвярдыня стаіць на возеры Гальвы і ўяўляе сабой так званы канвент-хаус, які сумяшчаў абарончыя, жылыя і адміністратыўныя функцыі. Замак у сярэдзіне 17 стагоддзя быў разбураны расійскімі войскамі, але сёння ён цалкам адноўлены і з'яўляецца адным з самых прыгожых замкаў усходняй Еўропы. Мы адчуваем патрэбу ў адраджэнні старых традыцыяў, помнікаў культуры, мастацтва. У нашых грамадзянаў не проста ўзрастае цікавасць да сваёй краіны, да нас вяртаецца годнасць, кшталту той сармацкай годнасці, якая некалі сталася светаглядам, культурай і ладам жыцця нашай шляхты. У такіх умовах развіцця старажытныя замкі ў Беларусі збольшага ўжо не выглядаюць недарэчнымі і няшчаснымі. Хіба толькі за выключэннем замкаў у Крэве, Новагрудку. Варта было б, можа быць, спачатку ўсё ж это захаваць на гэтым узроўні, каб не было далейшага разбурэння. Пасля мы павінны даць сабе справаздачу, што гэта значыць для нас, гэтыя замкі. Што яны значаць для цэлай Европы, як я казаў, напрыклад, пра Лідскі замак, дзе вяршылася лёс Крыма, Чэхіі, Польшчы, Літвы, Тэўтонскага ордзена. Там вырашалася, вот в гэтых замках, у Крэўскім і Лідскім замках, вяршыліся лёсы колоссального еўрапейскага континента, наших земляў ад Балтыкі да Чорнага мора. Каб не там, каб не так былі прынятыя гэтыя рашэнні, можа б і вся гісторыя пайшла па-іншаму. Болей пра гэта распавядаць. І не спяшацца зрабіць з гэтага атракцыён. Не спяшацца з гэтага зрабіць забаўку. А перадусім ясна сабе разумець, што гэтыя муры, зямля пад імі, паліта крывёю тысячаў нашых продкаў і не толькі нашых. Там ляжаць косці рыцараў з Францыі і Нямецчыны, ваяроў з Крыма і Арды, расійскіх ваяроў. І вось калі мы будзем ставіцца да гэтага як да святыні, як да месца смерці, змагання і рашэння вялікіх спраў, то, можа быць, нешта зрушыцца ў іншы бок.